Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Недзе гэты гультай? Цэлы дзень яго чакаю, каб ён пыл змахнуў, а ён недзе ад мяне хаваецца. Ну нічога, я цярплівая, дачакаюся. Усім салют! Прывітанне, Яначка! Добрый вечар, Топа. Аж чутка цябе ўсё чакае. А чаму гэта мяне? Як чаму? Мы ўсе сваю работу зрабілі. Застаўся толькі ты. А нічога, што я сёння стаміўся. Сур'ёзна. Ва ўсіх нас былі свае справы, але мы прыбраліся. Так што бяры шчотку і давай, працуй. Ай. Ну, колькі можна? Чаму я ўвесь час павінен прыбірацца? Топа, не бурчы і не трэ адно месца. Паўсюль пыл сцірай. Не, ну, дакладна трэба нешта прыдумаць. У нас у Кулыханцы свае чараўнікі, а мы пыл прыбіраем звычайным спосабам. О, стоп! Чараўнікі! Топа, ты чаму спыніўся? Таму што я знайшоў выйсце. Мне больш не прыйдзецца прыбіраць. Цікавыя справы. І хто ж гэта за цябе будзе рабіць? Тупа. Толькі іншы. Што? Тое, што чула Янка. Я папрашу Надзейку, каб яна начаравала мне двойника. Ну, придумал. Янко, не треба зайздросціць. Мне ў галаву прыйшла геніяльная ідэя. І чым яна геніяльная? Тым, што мой двойник будзе ўсё рабіць за мяне. І ў пакоі прыбірацца, і цацкі на месцы складваць, і посуд мыць, і... О, бедны двойник. Уяўляю, як ён будзе стамляцца. О, Яночка, дзякуй за падказку. Здаецца, я нічога табе не падказвала. Ты навяла мяне на думку, што двойнікоў Топы павінна быць некалькі. Ого, навошта? Ну як навошта? Адзін двойник будзе адказваць за чысціню і парадак. Яшчэ і гузікі будзе прышываць, і за чысцінёй маёй вопраткі сачыць, каб мне не прылятала за плямы. А другі двойник? О, гэта будзе разумнік. Заняткі замест мяне стане наведваць, дамашнія заданні рабіць, а можа лепш двойнікоў будзе 3. А трэцяму ты якую справу знойдзеш? Ау, да знайду, не хвалюйся. Ён будзе ўсім дапамагаць. Дзядулю цацкі рамантаваць, Надзейцы на кухні. Ён нават бусліка будзе суцяшаць, калі малы плача. А то мне гэтая справа, шчыра кажучы, надакучыла. А ты сам што будзеш рабіць, Топачка? Ну як што? Адпачываць, ласавацца, гуляць на камп'ютары. О, па вуліцы бегаць. Ды што я? Спраў сабе не знайду. Так, мне тэрмінова патрэбна Надзейка. Тэрмінова яна не прыйдзе. Паляцела да сябровак-дамавечак абменьвацца рэцэптамі святочных страў. Нічога, я пачакаю. Усё роўна, нядоўга мне засталося прытрымацца. Хутка я стану самым шчаслівым мішкам у свеце. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Топа і Яна. Добрый вечер, Тимофей. Прывітанне, Тимыч, як ты своечасова? Вам моя дапамога патрэбна? Не, просто хочу подзяліцца з кімсьці сваёй геніяльнай ідэяй. Уяві, Тимофей, у нас у пакойчыку хутка будзе
4 топы. Ого. А гэта як? А вось так. Я попрошу Надейки, и она начаруе мне двойников. Ха, цікава, але навошта яны табе? Ды гэтыя двойнікі будуць усё рабіць за топу. Тимыч, скажи, я гений? Один топа будет отказывать за чистоту и порядок. Другі за вучобу. А третий за допомогу усім. А ти сам чим будеш займатися, топа? Як чим? Буду гулять і ласуватися. Вось як? А з ким ти будеш гулять і чим ласуватися? Ой, ну що за дивне питання? Гулять я буду з вами. Ні. Я, наприклад, буду гуляти з тим топом, який усім допомагає. О. Мені такі чулі і виховані хлопчики вельми подобаються. Ну, Яночка, як хочеш. Зато я мы с Тимычем будем компьютерные турниры штодня наладживать. Але, топа, ти будеш увесь час прайграваць. Гэта яшчэ чаму? Таму што для камп'ютарных гульняў патрабуюцца розныя веды. А іх будзе атрымліваць двайнік, якога ты адправіш на заняткі, топачка. І частаваць рознымі прысмакамі, топа, будуць тваіх двайнікоў. Бо яны будуць і разумнікі, і чысцёхі, і ўвогуле выхаваныя мішкі. Ой-ечки. Не-не-не-не-не, так справа не пойдет. Я сам хочу и сябраваць, и выигравать, и частоваться. Тады самому прыйдзецца вучыцца і працаваць. Пагаджуся з Яначкай, але, топа, ты выбірай, што табе больш падабаецца. Лайдачыць у адзіноце ці выконваць свае абавязкі. І тады усё застанецца, як ёсць. Ой, хочу, каб усё заставалася. Моя ідэя з двойниками крыху недопрацавана. Ты і сам крыху не дапрацаваў сёння. Давай, сцірай пыл. А мог бы даўно справу скончыць, калі б час не марнаваў. Ой, ну добра. Давайте сюда щетку. Ой. Ой. И каб мне не сумно было прибираться, уключите, коли ласка, мультик. Ну, гэта мы можам. Гледачы ж усе справы зрабілі. Так? Так, Тимофей, нас глядзяць выхаваныя дзеткі. Тады мультфільм для топы, які яшчэ папрацуе, і для ўсіх дзетак, якія ўжо адпачываюць. Будь здоровы. Ай, дякую. Ну все, я пыл паўсюль змахнул. Вось і малайчына. А зараз час да адпачынку рыхтавацца. Чыстим зубки, мыем тварыкі и бяжем у ложечки на мягкие подушечки под любимые ковдрочки. Солодких основ. Ой, добранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты
Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи.